Айчызе спяваем нумар 48 «Ты мая радасць». Ты мая радасць, о Езу мой, Ты маё шчасце, о Езу мой, Ты мая радасць, о Езу мой, Ты маё шчасце, о Езу мой. Хрыстос быў узвялічаны ў маім целе, ці жыццём, ці смерцю, для мяне жыццё – гэта Хрыстос, а смерць – гэта набытак. У імя Айца і Сына і Духа Святога. Амэн. Пан з вамі. І з духам Тваім. Сёння ў літургіі мы адзначаем святога Андрэя Баболі, святара і мучаніка. Святы Андрэй Баболі нарадзіўся 30 лістапада 1591 года. Адчуў пакліканне да святарства і уступіў у таварыства Езуса ў Вільні. Прайшоўшы курс філасофіі і багаслоўя ў Віленскім універсітэце, у 1622 годзе атрымаў святарскія пасвячэнні. Працаваў у Нясвіжы, Вільні, а таксама Бабруйску. З 1642 года вёў адданую дзейнасць на Піншчыне. Быў жорстка замучаны казакамі. 16 мая 1657 года у Янаве Палескім. Гэта сучасная Іванава Брэсцкай вобласці. Знявечанае цела мучаніка было пахаванае ў крыпце пад алтаром у Пінску. Пазней яго перанеслі ў Полацк, а затым савецкія ўлады перавезлі рэліквіі святога ў Маскву. Адтуль, адкуль у 1924 годзе яны былі выкуплены апостальскай сталіцай і перавезены ў Рым. Пасля кананізацыі, якая адбылася ў 1938 годзе, яго рэліквіі былі перададзены ў Польшчу і цяпер знаходзяцца ў Варшаве. Святы Андрэй Баболя з'яўляецца апекуном Пінскай дыяцэзіі. Праз яго заступніцтва хочам прасіць асаблівым чынам у інтэнцыі біскупа Антонія Дземянка аб тым, каб як найхутчэй Гасподзь вярнуў яму поўнае духоўнае і фізічнае здароўе. Гэтая святая імша будзе ахвяравана Пану Богу у інтэнцыі памерлай Браніславы Карпук, чарговая святая імша грыгарыянская. Каб мы маглі годна скласці гэтую найсвяцейшую ахвяру, перапросім Пана Бога за нашыя грахі і слабасці. Спавядаюся Богу Усемагутнаму і вам, браты і сёстры, што зграшыў я вельмі думкаю, словам, учынкам і занядбаннем. Мая віна, мая віна, мая вельмі вялікая віна. Таму прашу найсвяцейшую, заўсёды Панну Марыю, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, памаліцца за мяне да Пана Бога нашага. Няхай змілуецца над намі Бог Усемагутны і, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Амэн. Пане, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над нами. Хрысце, змілуйся над намі. Хрысце, змілуйся над нами. Пане, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над нами. Молімся, Божа, Ты праз смерць Твайго ўмілаванага Сына хацеў сабраць рассеяных дзяцей сваіх. Учыні, каб мы верна служылі той збавеннай справе, за якую аддаў жыццё святы мучанік Андрэй Баболя, праз Пана нашага Езуса Хрыста, Твайго Сына, які з Табою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе вякі вечныя. Амэн. Выслухаем. з вераю Слова Божае. Каб з'ядналіся вы ў адным духу. Чытанне першага паслання святога апостала Паўла да крытянаў. Заклікаю вас, браты, дзеля імя нашага Пана Езуса Хрыста, каб усе вы гаварылі адно і тое ж, і каб не было паміж вамі расколу, але каб з'ядналіся вы ў адным духу і аднадумстве. Бо ад людзей Хлоі я даведаўся, браты мае, што ўзнікаюць паміж вамі спрэчкі. Я ж паўтараю тое, што кожны з вас кажа: Я Паўла, я Апалос, я Кіфаса, а я Хрыста. Хіба падзяліўся Хрыстос? Хіба Павел быў укрыжаваны за вас? Або ці ў імя Паўла вы былі ахрышчаныя? Хрыстус паслаў мяне не хрысціць, але абвяшчаць добрую навіну, і не мудрасцю слова, каб не зрабіць марна крыжа Хрыстовага. Бо для тых, хто гіне, слова аб крыжы гэта глупства, але для нас, якія збаўляемся, гэта моц Божая, гэта слова Божае. Дзякуем Пану Богу. Будзем паўтараць: ад усіх пагрозаў Пан вызваліў мяне. Ад усіх пагрозаў Пан вызваліў мяне. Благаслаўляць буду Пана ва ўсе часы. Хвала Яго заўсёды на маіх вуснах. Панам будзе ганарыцца душа мая. Няхай чуюць гэта пакорныя і няхай весяляцца. Ад усіх пагрозаў Пан вызваліў мяне. Узвялічвай Пана са мною, будзем узвышаць імя Яго разам. Я шукаў Пана, і Ён пачуў мяне, і ад усіх пагрозаў вызваліў мяне. Ад усіх пагрозаў Пан вызваліў мяне. Алілуя, алілуя, алілуя. Алілуя, алілуя, алілуя. За іх я пасвячаю сябе, кажа Пан, каб і яны былі асвячаныя ў праўдзе. Алілуя, алілуя, алілуя. Пан з вамі. І з Духам Тваім. Чытанне святога Евангелля паводле Яна. Хвала Табе, Пане. У той час Езус узняў вочы свае да неба і маліўся такімі словамі: Ойча святы, не толькі за іх прашу я, але і за тых, хто паверыць у мяне паводле слова іхняга, каб усе былі адно, як ты, Ойча, ува мне, і я ў табе, каб і яны былі ў нас, каб паверыў свет, што ты паслаў мяне. І славу, якую ты даў мне, я даў ім, каб былі адно, як і мы адно. Я ў іх, а ты ўва мне. Каб былі з'яднаныя ў адно, каб свет пазнаў, што ты паслаў мяне, і палюбіў іх, як палюбіў мяне. Ойча, хачу, каб тыя, каго ты даў мне, былі са мною там, дзе я, каб бачылі славу маю, якую ты даў мне, бо палюбіў ты мяне перад заснаваннем свету. Ойча святы, Ойча справядлівы, свет цябе не пазнаў, а я пазнаў цябе, і гэтыя пазналі, што ты паслаў мяне. Я абвясціў ім тваё імя і абвяшчаць буду, каб любоў, якою ты палюбіў мяне, у іх была, і я ў іх. Гэта слова Пана. Хвала Табе, Хрысце. Няхай словы святога Евангелля знімуць грахі нашы. Праз заступніцтва святога Андрэя Баболі, прэзбітэра і мучаніка, які з вялікай адданасцю працаваў на нашай зямлі дзеля збаўлення душ, узнясем да Бога нашыя просьбы. Молімся за Касцёл на Беларусі, каб непахісна вяшчаў Божае Слова і заклікаў іх да еднасці ў Хрысце. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за тых хрысціянаў, якія не прымаюць святых сакрамэнтаў, каб яны не аддаляліся ад Хрыста і здолелі прыняць Яго любоў. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за земляробаў нашай краіны, каб народ, карыстаючыся іх працай, плаціў ім пашанай і ўдзячнасцю. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за хрысціянскія сем'і, каб яны былі сапраўдным узорам хрысціянскага жыцця. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за нас, тут прысутнічых, каб мы засталіся верныя хрысціянскім традыцыям нашага народа. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за памерлую Браніславу, каб абмытая крывёю Хрыста, яна ўвайшла ў Божае валадарства. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Божа, прымі нашы малітвы, якія да Цябе ўзносім, і ўчыні, каб мы, умацаваныя заступніцтвам святога Андрэя Баболі, адважна абаранялі Божую праўду і верна выконвалі Твае запаведзі. Праз Хрыста, Пана нашага. Амэн. Можам сесці. Благаслаўлёны Ты, Пане Божа сусвету, дзякуючы Тваёй шчодрасці, мы атрымалі хлеб, плод зямлі, працы рук людскіх, ахвяруем яго Табе. Каб ён стаў для нас хлебам жыцця. Благаслаўлёны Ты, Божа, навекі. Праз таямніцу гэтай вады і віна дай нам, Божа, Цела косці Хрыста, які прыняў нашу чалавечую натуру. Благаслаўлёны Ты, Пане Божа сусвету, бо дзякуючы Тваёй шчодрасці мы атрымалі віно, плод вінаграднай лазы, працы рук людскіх. Ахвяруем яго Табе, каб яно сталася для нас напоем духоўным. Благаслаўлёны Ты, Божа, навекі. Прымі, Пане Божа, нас, якія стаім перад Табою ў духу пакоры са скрухай у сэрцы, а наша ахвяра, якую сёння Табе складаем, няхай будзе Табе даспадобы. Змый маю віну і з граху майго ачысці мяне. Маліцеся, браты і сёстры, каб маю і вашу ахвяру прыняў Бог, Айцец Усемагутны. Няхай Пан Бог прыме ахвяру з рук Тваіх, на праслаўленне і хвалу імя Свайго, а таксама на карысць нам і ўсяму Касцёлу святому. Усемагутны Божа, прымі збавенную ахвяру, якую мы Табе складаем, адзначаючы ўспамін святога Андрэя Баболі, і спашлі Твайму Касцёлу дар еднасці і спакою, праз Хрыста, Пана нашага. Амэн. Пан з вамі. І з духам Тваім. Угору сэрцы. Узносім іх да Пана. Падзякуем Пану Богу нашаму. Годна гэта і справядліва. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы Табе, святы Ойча, заўсёды і ўсюды складалі падзяку праз умілаванага Сына Твайго Езуса Хрыста. І Ён Слова Тваё, праз якое Ты ўсё стварыў, Яго ўцелаўлёнага ад Духа Святога і народжанага з Панны Марыі, Ты паслаў нам як Збаўцу і Адкупіцеля, Ён, спаўняючы Тваю волю, набыў для Цябе народ святы, распасцёр на крыжы свае рукі, каб смерць перамагчы і аб'явіць мёртвых паўстанне. Таму з анёламі, з усімі святымі мы праслаўляем Цябе, разам з імі ўсклікаючы: Святы, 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 Пан Бог усемагутны, неба і зямля, поўныя хвалы Тваёй. Гасанна на вышыні, благаслаўлёны той, хто прыходзіць у імя Пана. Гасанна на вышыні. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца усялякай святасці. Заступай сам галоўнаму святым. Таму просім Цябе, асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Хрыста. Ён, калі добраахвотна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб. І падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць Цела Маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх Крыві Маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на Маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Обвящаем смерть Твою, Пане Иисус, вызнаем Твое воскресение и чакаем Твоего прыйсця ў хвале. Успамінаючы смерць і з мёртвых паўстанне Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых Цела і Кроў Хрыста, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра Касцёл Твой, рассеяны па ўсім свеце, удасканалі яго ў любові, разам з Папам нашым Францішкам, біскупам нашым Тадэвушам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі ўваскрасення, і пра ўсіх, хто ў Тваёй ласцы адышоў з гэтага свету, і дазволь ім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным, у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай, Паннай Марыяй, са святым Юзафам, яе абраннікам, са святымі апосталамі і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі і мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго, Езуса Хрыста. Праз Хрыста, з Хрыстом і ў Хрысце, Табе, Божа Ойча ўсемагутны, у еднасці Духа Святога, уся пашана і хвала праз усе вякі вечныя. Амэн. Молімся да Айца Нябеснага, як нас навучыў маліцца Езус Хрыстус. Ойча наш, Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі Валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога, дай ласкава спакой у дні нашыя, дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольныя ад граху і захаваныя ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця Збаўцы нашага Езуса Хрыста. Бо Тваё валадарства і моц і хвала навекі. Пане Езу Хрысце, Ты сказаў апосталам Тваім: «Спакой пакідаю вам, спакой мой даю вам», просім. Не зважай на грахі нашыя, але на веру Касцёла Твайго і будзь ласкавы, згодна з Тваёй воляй, адарыць яго спакоем і еднасцю, які жывеш і валадарыш на вякі вечныя. Амэн. Супакой Пана няхай заўсёды будзе з вамі. І з духам Тваім. Перадайце бліжняму знак спакою. Супакой усім. Баран Божы, Які бярэш на сябе грахі свету, змілуйся над намі. Баран Божы, які бярэш на сябе грахі свету, змілуйся над намі. Баран Божы, які бярэш на сябе грахі свету, адары нас супакоем. Вось Баранак Божы, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, благаслаўлёныя пакліканыя на вячэру Ягоную. Пане, Я не варты, каб Ты ўвайшоў у мяне, але скажы толькі слова, і будзе аздароўлена душа мая. Цела Хрыста. Цела Хрыста. Памолімся малітвай благаслаўлення. Хай будзе Бог праслаўлены, Хай будзе Бог праслаўлены, хай славіцца імя Яго святое, хай славіцца імя Яго святое, хай будзе праслаўлены Езус Хрыстус, сапраўдны Бог і чалавек сапраўдны. Хай будзе праслаўлены Езус Хрыстус, сапраўдны Бог і чалавек сапраўдны. Хай будзе ўзвялічана імя Хрыстова, Хай будзе ўзвялічана імя Хрыстова, хай будзе праслаўлена найсвяцейшае сэрца Езуса, Хай будзе праслаўлена найсвяцейшае сэрца Езуса, хай будзе праслаўлена найдаражэйшая кроў Езуса, хай будзе праслаўлена найдаражэйшая кроў Езуса, хай будзе ўзвялічаны Езус Хрыстус у найсвяцейшым сакраменце, хай будзе ўзвялічаны Езус Хрыстус у найсвяцейшым сакраменце, хай будзе праслаўлены Дух Святы Суцяшыцель, хай будзе праслаўлены Дух Святы Суцяшыцель, хай будзе ўшанавана найсвяцейшая Панна Марыя, хай будзе ўшанавана найсвяцейшая Панна Марыя, хай будзе ўшанавана яе святое і беззаганнае зачацце, хай будзе ўшанавана яе святое і беззаганнае зачацце, хай будзе ўшанавана поўная хвалы яе ўнебаўзяцце, хай будзе ўшанавана поўная хвалы яе ўнебаўзяцце, хай будзе ўшанавана імя Марыі, Панны і Маці, хай будзе ўшанавана імя Марыі, Панны і Маці, хай будзе ўшанаваны святы Юзаф, яе прачысты абраннік, хай будзе ўшанаваны святы Юзаф, яе прачысты абраннік, хай славіцца Бог у сваіх анёлах і ўсіх святых. Хай славіцца Бог у сваіх анёлах і ўсіх святых. Амэн. Молімся. Умацаваны найдаражэйшай целам і крывёю Тваёй просім Цябе, Пане Езу, каб праз заступніцтва святога мучаніка Андрэя згубленыя авечкі вярнуліся ў адну аўчарню і ўмацоўваліся гэтым збавенным пасілкам, які жывеш і валадарыш на вякі вечныя. Амэн. Памолімся літаніяй для Маці Божай. Кір'е элейсан, Хрысце элейсан, Кір'е элейсан, Хрысце, пачуй нас. Хрысце, выслухай нас. Ойча з неба Божа, Змілуйся над намі. Сыне Адкупіцель свету Божа, Змілуйся над намі. Духу Святы Божа, Змілуйся над намі. Святая Тройца Адзіны Божа, Змілуйся над намі. Святая Марыя, Маліся за нас. Святая Багародзіца, Маліся за нас. Святая Панна над паннамі, Маліся за нас. Маці Хрыстова, Маліся за нас. Маці Касцёла, Маліся за нас. Маці ласкі Божай, Маліся за нас. Маці Прачыстая, Маліся за нас. Маці Беззаганная, Маліся за нас. Маці Непарушная, Маліся за нас. Маці Нявінная, Маліся за нас. Маці Наймілейшая, Маліся за нас. Маці Найцудоўнейшая, Маліся за нас. Маці Добрай Рады, Маліся за нас. Маці Стварыцеля, Маліся за нас. Маці Збавіцеля, Маліся за нас. Панна Наймудрейшая, Маліся за нас. Панна Хвалы Годная, Маліся за нас. Панна Праслаўлёная, Маліся за нас. Панна Магутная, Маліся за нас. Панна Ласкавая, Маліся за нас. Панна Верная, Маліся за нас. Люстра Справядлівасці, Маліся за нас. Сталіца Мудрасці, Маліся за нас. Прычына нашай радасці, Маліся за нас. Святыня духоўная, Маліся за нас. Святыня хвалебная, Маліся за нас. Святыня слаўнай пабожнасці, Маліся за нас. Ружа містычная, Маліся за нас. Вежа Давідава, Маліся за нас. Вежа з косці слановай, Маліся за нас. Залаты доме, Маліся за нас. Каўчэг запавету, Маліся за нас. Брамы нябесныя, Маліся за нас. Зорка ранішняя, Маліся за нас. Аздараўленне хворых, Маліся за нас. Прытулак грэшных, Маліся за нас. Суцяшальніца засмучаных, Маліся за нас. Успамога хрысціянаў, Маліся за нас. Каралева анёлаў, Маліся за нас. Каралева патрыярхаў, Маліся за нас. Каралева прарокаў, Маліся за нас. Каралева апосталаў, Маліся за нас. Каралева мучанікаў, Маліся за нас. Каралева веравызнаўцаў, Маліся за нас. Каралева Пана, Маліся за нас. Каралева ўсіх святых, Маліся за нас. Каралева без граху першароднага зачатая, Маліся за нас. Каралева ўнебаўзятая, Маліся за нас. Каралева Ружанца святога, Маліся за нас. Каралева сем'яў, Маліся за нас. Каралева спакою, Маліся за нас. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, даруй нам, Пане. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, выслухай нас, Пане. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, змілуйся над намі. Маліся за нас, Святая Багародзіца, каб сталіся мы годнымі абяцанняў Хрыстовых. Молімся. Просім Цябе, Пане Божа, дазволь нам, слугам Тваім, цешыцца трывалым здароўем душы і цела і праз слаўнае заступніцтва Найсвяцейшай заўсёды Дзевы Марыі, май ласку вызваліць нас ад цяперашняга смутку і адарыць вечнай радасцю. Праз Хрыста, Пана нашага. Амэн. Вялікі дзякуй за нашы супольныя малітвы. Заўтра перад намі нядзеля, святая Імша ў 8 і ў 16 гадзін. Прымем з верай Божае благаслаўленне. Пан з вамі. І з духам Тваім. Няхай вас благаславіць Бог Усемагутны, Айцец і Сын і Дух Святы. Амэн. Ідзіце ў супакоі Хрыста. Дзякую Пану Богу. Папросім заступніцтва Маці Божай, нумар 66. Марыя, Прыгожа Панна.